Євангелле паводле Марка. Езус сказаў народу, навучаючы: «Асцерагайцеся кніжнікаў, якія любяць хадзіць у доўгіх шатах і любяць прывітанні на рынках, і першыя лавы ў сінагогах, і першае месца на гасцінах. Тыя, хто аб'ядае дамы удоў і доўга моліцца на паказ, атрымаюць найцяжэйшы прысуд». Сеўшы насупраць скарбонкі, ён назіраў, як людзі кідалі грошы ў скарбонку. Многія багатыя кідалі памногу. Прыйшла адна бедная ўдава і кінула 2 лепты, што складае 1 кадрант. Паклікаўшы вучняў сваіх, Езус сказаў ім: «Сапраўды кажу вам, што гэтая бедная ўдава укінула больш за ўсіх, хто кідаў у скарбонку. Бо ўсе кідалі, маючы лішак, а яна, будучы ў нястачы сваёй, укінула ўсё, што мела, увесь пражытак свой».